Добрый день, паважанае спадарства. Гаворыць і паказвае свабода. З вами перадача «Празкі акцэнт». І я, Юрый Дракахруст, і наши гости, медыаэксперт Павлюк Быкоўскі. Павел, прывітанне. Вітаю вас. І палітолог Андрей Елисеев. Добрый день, Андрей. Добрый день. Тэма нашай сённяшняй гутаркі: на што ўплываюць блогеры, на што ўплываюць інфлюэнсеры. На пачатку цытата з выступу Александра Лукашэнкі перад так званым актывам сталіцы. Мне дакладваюць аб тых, хто там хайпуе і посціцца. І калі мне прозвішчы называюць, я пачынаю чухаць патыліцу і думаць, а хто ж это такія? Яны думаюць, што яны фармуюць меркаванне як мінімум сталіцы нашай краіны. Так Господь з вами. Вас сваякі прыгадваюць гэтых жа доўга, як я, хто вы такія, сказаў кіраўнік дзяржавы. Ну вот, з аднаго боку такое вот паблажлівае, грэблівае стаўленне, што, маўляў, хто вы такія. А з іншага боку яшчэ вот шэраг людзей, якія былі арыштаваныя і прыцягнутыя да крымінальнай адказнасці. Это Сергей Тихановский, Владимир Няронский, Сергей Пятрухин, Александр Кабанов, Владимир Цыганович, Зміцер Козлов, Игорь Лосик. Все яны блогеры, все яны, як сказал Лукашенко, хайпуюць і посцяцца. Так вот праблема, на што яны ўплываюць? Яны для многіх, вот, а хто они такие? Павлюк, як бы вы могли вот описать сапраўдны ўплыў вот этих самых блогеров? Ну, тут ёсць даволі забаўная штука, бо інфармацыйны пульхір, у якім знаходзіцца Александр Лукашенко, моцна адрозніваецца ад інфармацыйнага пульхіра, у якім знаходжуся я, ці, допустим, моя дачка, ці там моя жонка, ці там нехта з маіх знаёмых. Штосьці можа супадаць, але калі для кіраўніка дзяржавы больш важна тое, што паказваюць па тэлевізору ці пішуць у папяровых газетах, ці тое, што яму дакладваюць у якасці нейкіх сціснутых, пераказаных ці нейкім чынам сабраных у тэчачку дадзеных на паперы, то шмат хто з сучасных людзей усё ж такі атрымлівае інфармацыю па многіх каналах, і блогерскі канал з'яўляецца таксама важным. Можна казаць пра тое, што сёння YouTube у Беларусі мае параўнальны па праглядах уплыў як і тэлебачанне, але кожны канал блогера адрозніваецца ад іншага. У нас ёсць блогеры, якія проста забаўляюць людзей, ёсць блогеры, якія пачалі казаць пра розныя праблемныя рэчы, і вот сярод тых, каго вы назвалі затрыманых і каму пагражае крымінальныя справы, шмат хто казаў пра палітыку. Некаторыя з іх былі больш раскручаныя, некаторыя менш раскручаныя, але ці яны ў сваім рэгіёне былі вядомыя, як, допустим, Петрухін і Кабанов, і ўспрымаліся як месца, куды можна прыйсці паскардзіцца, як на пачатку 90-х, ці за савецкім часам можна было скардзіцца ў газеты, і там дапамагалі. Ці, допустим, гэта былі людзі, якія аб'ездзілі ўсю Беларусь, як Сергей Тихановский, і далі мікрафон, каб выказацца ўсім. А ёсць блогеры, это мы казалі пра відэаблогераў, ёсць блогеры, якія больш падкідваюць пытанняў у спрэчкі, часам посцяць смешныя, а можа быць і злобныя мімасікі. Ну, вот, напрыклад, Игорь Лосик, які быў звязаны ў тым ліку з Радыё Свабода. Яны падштурхоўваюць людзей да дыскусіі, і нельга сказаць, што іх уплыў маленькі. Просто, напэўна, параўнаць все гэтыя рэчы, все это мноства, с одного боку, могут накладываться один на один, але с другого боку, неспроста гэтых людей затрымліваюць, і неспроста іх спрабуюць ізаляваць ад каналаў камунікацыі. Андрей, ну вот варто сказать, что на ўсіх прасторах СНД толькі один чалавек, наколькі я ведаю, мае так званую дыямантавую кнопку Ютуба, і гэта беларус Улад Бумага. Ён летась яе атрымаў. Але Улад займаецца энтэртэйнментам,
А вось тыя людзі, якіх я пералічыў, гэта ну фактычна палітычныя блогеры. У іх 10 мільёнаў няма, як у ўлада. А што ёсць? Вот як можна, ну, прынамсі хаця б умоўна вымераць як бы іх уплыў, іх аўдыторыю, хаця б аўдыторыю? Што беларускія ўлады ізалююць і рэпрэсуюць блогераў палітычных, гэта лепшы доказ таго, што яны сапраўды інфлюэнсеры. Калі б яны не мелі вялікага інфармацыйнага ўплыву, то беларускія ўлады іх бы і не чапалі. Тое, што вось вы працытавалі Лукашэнку падчас сустрэчы з педагагічным актывам, ён не толькі паблажліва пра іх выказаўся, ён фактычна ўскосна яшчэ іх прыраўнаў там да злачынцаў, да таго, што яны ходзяць пад замежнымі ідэолагамі, бо была такая фраза, што, маўляў, калі вы, настаўнікі, не будзеце займацца моладзі, то вось будуць там займацца замежныя ідэолагі, а часам злачынцы. Як вымерыць уплыў аўдыторыі? Ну, можна паглядзець колькасць падпісантаў у адпаведных YouTube-каналах і Telegram-каналах. Калі мы маем палітычных блогераў і Telegram-каналы, якія маюць дзесяткі і нават болей за 100 тысяч падпісантаў, гэта даволі сур'ёзныя лічбы. Але я не выключаю, што калі беларускія ўлады палічаць патрэбу яшчэ большага інфармацыйнага кантролю, то рэпрэсіі могуць перакінуцца і на традыцыйныя, так скажем, онлайн-СМІ, у тым ліку і на вялікія онлайн-парталы кшталту Тутбай, там можа адбыцца перад выбарамі і скора пасля іх. Калі мы гаворым пра ўплыў, то як можна вымераць яго акрамя аўдыторыі, акрамя ахопа? Вот в этом сэнсе можна прывесці два прыклады, у пэўным сэнсе супрацьлеглыя. Адзін прыклад гэта Сергей Ціханаўскі, да, відэаблогер. Чалавек, які не мае нейкай сваёй партыі, не мае выхада ў традыцыйныя СМІ, тым не менш мы бачым, як людзі рэагавалі на яго, як людзі натоўпамі ішлі падпісвацца нават за яго жонку, не за яго, ён не быў зарэгістраваны, але вот мы бачылі, як папулярнасць ператвараецца ў дзеянне. А з іншага боку, мы памятаем тэст, які ў мінулым годзе паставіў яшчэ больш папулярны блогер нехта падчас выбараў. Вот ён дыстанцыйна з-за мяжы склікаў мітынг у Менску. Ну, туда прыйшло 500 чалавек. Да, вот на картоннага нехту, але 500. З аднаго боку можна сказаць цэлых 500, можна сказаць всяго 500. Ну, відавочна, што вот это значна меншая папулярнасць, значна меншы што называецца адказ практычны, чым у Ціханаўскага. Ну, а вот в цэлым супольнасць беларускіх вот этих блогераў, тэлеграм-блогераў, відэаблогераў, як можна вымераць, Андрей? Вот менавіта ў тым, што як яны здольныя людзей, што называецца, падштурхнуць да нейкіх дзеянняў не толькі ў самім інтэрнэце, не толькі лайкнуць. Я б не арыентаваўся на адно мерапрыемства, якое вы згадалі з блогера нехта. Гэтаксама можна сказаць, што калі, напрыклад, беларускія дзяржаўныя каналы летась заклікалі прыйсці на розныя мерапрыемствы, звязаныя з еўрапейскімі гульнямі, але вельмі шмат прыйшло, дык можна тады сказаць, што там увогуле супермізэрны ўплыў дзяржаўных тэлеканалаў. Мы бачым, што, напрыклад, апошнія пратэсты, калі людзі выходзілі на вуліцы без заклікаў апазіцыйных лідараў, і вось самаарганізацыя, яна была звязаная з альтэрнатыўнымі сродкамі інфармацыі, у тым ліку паведамленнямі палітычных блогераў. Таму, напэўна, гэта можа служыць паказнікам таго, што людзі, маючы інфармацыю, не абавязкова нейкія заклікі, проста чытаючы, што адбываецца ў краіне, ў іншых гарадах, яны могуць праяўляць сваю актыўнасць не толькі в онлайн. Таму я думаю, што таксама вось гэтая з'ява, яна напружыла беларускія ўлады, і калі яны прымалі рашэнне пра рэпрэсіі супраць блогераў. То бок я яшчэ раз паўтаруся, што тыя рэпрэсіі, якія зараз ёсць пасля блогераў, гэта лепшы доказ таго, што яны сапраўды маюць уплыў, яны з'яўляюцца інфлюэнсерамі так званымі, і яны могуць уплываць на дзеянні людзей не толькі в онлайне.
Павел, ну вот можна прыгадаць словы міністра ўнутраных справаў Юрія Караева, які сказаў, што вот гэтыя ланцугі салідарнасці каардынаваліся стрымамі з тэлеграм-каналаў, і, дарэчы, ён прыгадаў і наш стрым радыё Свабода. А вот в якой ступені гэта так? Дарэчы, цікава параўнаць сітуацыі 17-го году з антыдармаедскімі пратэстамі. Вот як бы тут ключевые фигуры это блогеры, ці это вот в 17-м году на это люди многие зважали, это паблики так званые у социальных сетках, где як бы старшого нема, где нема зорок, але як бы организовывают все и ніхто. Ну, я зверну вашу увагу на две акалічнасці. Па-першае, без доступной социологии мы не оценим реальный уплыв тых або іншых субъектов. Зараз мы можем сказать, что, например, у канала «Страна для жизни» 243 тысячи подписчиков на YouTube. Это много ці мало? Мы можем порівняти з Владом Бумагой, можем порівняти з Шерым Котом, ці з іншим аккаунтом, там, с народным репортером, и сказать, это много. Для Беларуси это много, насамрэч. З другого боку, ці яны распаўсюджваюцца выключна праз інтэрнэт. Вот я недавно ехал на Uber по Минску, и у кіроўцы была наклейка «Страна для жизни». Я зацікавіўся, что гэта, чаму вы это наклеили, як рэагуюць на это клиенты. Оказалось, что клиенты рэагуюць або ніяк, яны не разумеюць, что это такое, і ім это не цікава, або ім робіцца цікава, і яны пакідаюць чаевыя гэтаму кіроўцу. Зусім адмоўных рэакцый ён кажа не было. Я да таго, што праявы могуць быць вельмі розныя. І калі мы сёння спрабуем зразумець, ці могуць блогеры праз сацыяльныя сеткі, месенджеры нейкім чынам выклікаць палітычныя пратэсты, то мы можам вспомніць арабскую вясну, дзе шмат казалі пра твиттер-рэвалюцыю, але забываліся на тое, што сустракаліся мусульмане адзін дзень у мячэці, дзе абменьваліся інфармацыяй. Працуюць усе каналы. І тут важна не толькі тое, што гэты канал камунікацыі працуе і дае пэўную арыенціроўку на тое, што можна далучыцца да пратэста, ці ёсць нагода для пратэста. Важна тое, што ці ёсць і няма нагоды. І вот калі нагода ёсць, і ёсць каналы, які даносяць інфармацыю пра гэта, і гэтых каналаў можа быць многа, і сёння гэтыя каналы закрытыя, новыя могуць адкрыцца ў любы момант. Яны, можа быць, не так хутка раскруцяцца, але ёсць нагода, можа быць пратэст. Няма нагоды, нават не картонны некста, напэўна, все ж таки, калі б ён прыехаў у Мінск, без нагоды бы не стварыў бы вялікая колькасць, не сабраў бы шмат людзей. Таму я думаю, што мы можам пакуль толькі ацэньваць тыя вынікі, якія можна памацаць, а памацаць можна тое, што ўлады баяцца гэтых блогераў і таму затрымліваюць іх. Наступны сюжет я хочу з вами абмеркаваць у пэўным сэнсе адваротны таму, які вось гэтым сентенциям Лукашенко, что до этого ввогуле какие-то муравьи ползают под ногами, незауважальные. Сюжет с заявой Генеральной прокуратуры. Генеральная прокуратура попередила, что нехта в социальных сетках, да, не конкретно нехта, а некие невядомые люди, значит, анонимы, закликали да правядзення папераджальнага страйку 3 жніўня. Названа нават дата. Вось. І, значит, что, глядзіце, люди, будьте осторожныя, посадим, мало вам не падасца, як той казаў. Вот як можна пракаментаваць гэтую сітуацыю? Ці не перарэагавалі улады, ну, прынамсі, прокуратура, ну, СМИ про это не писали, партии про это не заявляли, штабы кандидатов про это не заявляли. Хтосьці дзесьці написал, и в выніку, по сутнасці, атрымалася так, что як бы галоўная крыніца про гэты страйк оказалась прокуратура. Вот
Павлюк, это это что? Это дурость, и они сапраўды боятся, у них вот в головах сидит это в образ твиттер-революции в Египте, и что завтра пойдут на площадь Тахрир. Ну, у Мінску такой плошчы пакуль няма. Я думаю, што гэта была памылка генеральнай прокуратуры, бо яна стала асноўнай крыніцай інфармацыі пра дату і нават час мерапрыемства. Акрамя таго, яны паспрабавалі патлумачыць нешта пра нелегальныя страйкі. У нас у заканадаўстве адсутнічае такі панятак. У нас могуць быць проста страйкі і незаконныя страйкі, па рашэнню суда незаконныя страйкі і так далей. Яны сапраўды распаўсюдзілі тую інфармацыю, якой, у прынцыпе, масава людзі не ведалі. Гэта было недзе ў нейкіх тэлеграм-каналах, а каналаў зараз вельмі шмат. У выніку шмат хто са спасылкай на генеральную прокуратуру распаўсюдзіў гэтую інфармацыю далей. І тут атрымліваецца прызначаны час, калі людзі, можа быць, спозняцца на працу, не ведаючы пра гэтую самую заклік генпрокуратуры і паўдзельнічаць у страйку. І мне падаецца, што гэта пасланне не супраць страйку, а хутчэй нават у нейкай ступені правакуе гэты самы страйк. Але я не веру, што такім чынам некаторыя канспірологі ввогуле выказалі думку, што они агенты или, так сказать, ці тайные прихильники оппозиции там в прокуратуре, значит, все вот это зладили. Я вот такое таксама читал. Ну, я таксама чытаў, але я думаю, што тут хутчэй атрымалось глупства, а не нейкія змовы, нейкія арганізацыі. Цалкам верагодна, што яны зрэагавалі на тую пагрозу, якую бачылі, зрэагавалі так, як умелі, а ў выніку яе толькі ўзмацнілі. Андрей, ну а вот таксама пра сапраўднае бачанне. Ну, Лукашенко, в принципе, пра ўсіх сваіх апанентаў так кажа: да что они, да шелудивые люди, людишки, вот я тут такой Монблан, так сказать, там Эверест палітычны, они там что-то такое дробное. Он так пра всіх кажа, і ў дадзеным выпадку кажа пра тых жа блогераў, што да хто іх там ведае, іх свая радня не ведае. Але вот такая реакция прокуратуры ці не сведчыць насамрэч з улікам, так сказать, их такого конспиралагічнага складу мыслення, что да, вот, так сказать, там и в Украине. Ну, вот як мы днями бачили эту стужку про там Шарпа, про каляровые революции, что это тончайшая там технология, все просто, так сказать, плануется, координуется, вот, и что это такая вот страшная технология, ее надо, что называется, мочить в сортире, адразу вот на початку сбивать на взлете, инакш тут все. Завтра возьмут штурмом президентский палац и Дрозды. Вот они сапраўды про себе так думают, что это такая страшная технология, смяротная. То, что белорусские влады говорят про так званую координацию там у телеграм-каналах, стримах, я лічу, што гэта, вядома, прыцягнута за вушы, гэта тэлеграм-каналы і іншыя крыніцы інфармацыі, яны проста інфармуюць пра падзеі, ніякай каардынацыі, якая там вядзе кудысьці ў замежжа, на што намякаюць беларускія ўлады, не ёсць праўды. Гэта проста як прыцягнута за вушы, каб там адсюль вынікалі нейкія там крымінальныя справы адпаведныя. То, што Генеральная прокуратура апублікавала, я не выключаю, што гэта было прадумана, ніякае не ідыёцтва, проста беларускія ўлады такім чынам застрашаюць насельніцтва ад самых розных сцэнароў, каб, маўляў, і, значыць, навіны не чытайце, жа у мінулым месяцы было паведамленне пра тое, што, маўляў, нават чытанне навінаў звычайных на працоўным месцы можа несці за сабой там прыкметы, ажно там нейкае крымінальнае злачынства, і не здумайце страйкаваць і так далей. Гэта проста папярэджанне, што мы там, маўляў, ведаем пра всякія розныя кепскія рэчы, якія хай сабе і законныя, там, і канстытуцыйныя, але не думайце пра іх мысліць і рэалізаваць.
А ўвогуле, калі крыху ад тэмы адысці, у нас у Беларусі фактычна адбываецца эвалюцыя палітычнага рэжыму, але не ў тым кірунку, якога хацелі б там 80% насельніцтва, а ў іншым, 97. бо фактычна, што адбываецца, гэта пераход ад такога аўтарытарнага персаналісцкага рэжыму да змяшанага персаналісцка-ваеннага. Справа ў тым, што ў такім класічным паліталагічным разуменні, класіфікацыі ёсць як бы тры тыповыя аўтарытарныя рэжымы, там персаналісцкі, ваенны і аднапартыйны. Але ў рэальнасці там вось апошнія гады добрыя публікацыі паліталагічныя паказваюць, што гэта даволі спрошчаны выгляд, ёсць мноства гібридных рэжымаў. Дык вось, калі мы гаворым пра ваенны рэжым, мы звычайна там маем на ўвазе нейкую ваенную хунту М'янмы калегіяльную. У рэальнасці ёсць і персаналісцкія, аднаасабовыя ваенныя рэжымы. Прычым пад ваеннымі не абавязкова мець на ўвазе армію, якая у палітыцы Беларусі не грае ролі, а мы маем на ўвазе людзей, якія спецыялізуюцца на ўжыванні сілы, на ўжыванні гвалту. Дык вось, беларускі рэжым, ён вельмі імкліва праходзіць эвалюцыю ад такого персаналісцкага рэжыму, даволі тыповага там султанісцкага тыпу, да персаналісцкага ваеннага рэжыму. І першая веха гэта было прызначэнне, вядома, Сергіенкі старшынём адміністрацыі ў канцы мінулага года. І нядаўнія перастаноўкі ва ўрадзе, там, канешне ж, прызначэнне Галоўчынкі, прызначэнне Тэртэля, увогуле тая роля, якую зараз грае там КДБ, МУС, пракуратура, гэта просто надзвычайная рыса. Похоже на то, что в России отбывалося при Путине. І я выключаю тое, што пракуратура ці там нейкія асобныя сілавыя ведомствы, гуляюць сваю гульню там і публікуюць нейкія значныя прэс-рэлізы без узгаднення на самом версе з чалавекам, які там стаіць на верхавіне там гэтай палітычнай сістэмы. Вось, мне здаецца, вельмі важна мець на ўвазе гэтую эвалюцыю, якая будзе значыць, якая ўжо значыць і будзе працягваць значыць павелічэнне рэпрэсій і куды меншая увага ўвогуле да нейкай сацыяльнай базы падтрымкі і да прытрымлівання хоць нейкай ідэалогіі. Гаспадарства, і напрыканцы яшчэ адзін сюжэт, таксама апошніх тыдняў, які так заўважны стаў. Гэта акцыі салідарнасці, скажам, у тым жа інтэрнэце, важных знакавых фігур дзяржаўнай медыйнай машыны. Вядучыя перадачаў АНТ, БТ раптам сталі пісаць у себя в Твиттере, у Фейсбуку про тое, што ввогуле, што робіцца, што хапаюць людзей. І в этом сэнсе асобае, так бы мовіць, такое вот раздражненне, абурэнне выклікал гэты пагром каля крамы Сымбальбай. Крама і крама прадаюць вышыванкі, так БРСМ з вышыванкамі таксама у нас фігуруе, маршыруе. Што, в чым справа? І вот людзі вот это сваё недоуменне выказвалі, а адказ быў вельмі жорсткі. Адказ звальняюць аднаго за другім, не гледзячы там на папулярнасць вядучага славянскага базару, прэч. Причем я дзесьці читал какую-то переписку людей якраз з БТ, и там люди пишут: слухайте, а чего? Мы же не супраць Александра Григорьевича. Мы вот убачили, что краму, так сказать, вот громят, это как-то дико. За что увольнять? За что? Мы ж мы не переходим на другі бок, а вот фактично их сталкивают на другі бок. Павлюк, чаму, навошта? Вот Андрей нам патлумачыў, что это насамрэч такая тонкая, глыбокая гульня, а можа это і сапраўды такая тонкая гульня, і перавагі такога рашэння, абыходжання са здраднікамі для іх, яны так, магчыма, іх спрымаюць, вот больш, чым страта
уплывовых людей, про которых они уже не скажут, что да, их там нават родня не ведае. Ну, я не зусім згодны, што гэта нейкае сталківанне людзей у апазіцыю. Яны праявілі нелаяльнасць, так як зразумела гэта сістэма. Але адбылося дзве важныя рэчы. Адна рэч, тое, пра што казаў Андрэй, гэта пэўная змена нашага гібриднага аўтарытарнага рэжыма. Ён у сваім развіцці ці ў дэградацыі дайшоў да ступені, пасля якой ён пачынае мяняцца якасна. І гэтыя якасныя змены не ўсім даспадобы і пачынаюць закранаць людзей, якіх раней яны ніяк не закраналі. І гэта ў тым ліку праяўляецца. І тым, што дудзінскія кампаніі выказалі салідарнасць з крамай «Сімвол Бівай», і таксама тое, што Бабарыка, Цыпкала і іншыя проста пачалі ўспрымацца як магчымасць альтэрнатывы Александру Лукашэнку. Это адзін бок. Другі бок тое, што людзі пачынаюць выказваць салідарнасць з розных нагодаў, і сёлета ў нас быў вельмі моцны раздражняльнік. Гэта адносіны кіраўніка дзяржавы да каранавіруснай інфекцыі. Мы сутыкнуліся з тым, што беларускае кіраўніцтва выбрала вельмі адрозны ад суседніх краінаў шлях барацьбы з гэтай інфекцыяй. Александр Лукашенко выступіў як ковід-дисідент, і пры гэтым ён выказваўся не толькі тое, што мы мусім самі рабіць рабіць бальніцы і так далей, ён выказваўся пра памерлых людзей. Гэта шмат каго раздражняла, бо з аднаго боку гэтыя людзі мусілі хадзіць на працу, з другого боку ён запытваецца, а што вы рабілі на вуліцы, чаму вы там шляліся. Все гэта разам працуе. Адна памылка ідзе да іншай памылкі, і яно выклікае адносіны людзей. І нельга сказаць, што гэта творчая інтэлігенцыя, якая у нейкай ступені супрацоўнічала з рэжымам, з нейкай ступені яны працавалі на розных карпаратывах і так далей. Гэта іншая сфера. Для іх гэта таксама закранула сэрца, у іх таксама ёсць пачуцці. І калі яны выказаліся, аказалася, што яны ўжо не падыходзяць да гэтага двара. Далей ужо іншае пытанне, як яны будуць на гэта рэагаваць, бо зараз это вельмі хутка адбылося, і, магчыма, яны самі не зразумелі, што яны ўжо трапілі ў нейкія чорныя спісы і кудысьці не трапяць. Не змогуць працаваць так, як раней. А можа быць, яны это все ўжо разумеюць. Увогуле, гэта, напэўна, першае за шмат дзесяцігоддзяў выбараў у Беларусі, у якіх вялікая незразумеласць, няма дакладнага выніка. Ёсць вялікая упэўненасць, што Лукашенко захавае ўладу, але ніхто не гатовы пакласці сваю галаву на плаху і сказаць, што так дакладна будзе. Разам з тым ніхто не можа дэклараваць дакладна, што Лукашенко згубіць уладу. І калі такая неўпэўненасць ёсць, то узнікаюць надзеі, і кандыдаты надзеі, і людзі, якія пачынаюць дзейнічаць не толькі чыстым розумам, але і сэрцам, рэагуючы на тое, што адбываецца. Яны спрабуюць сябе праявіць, яны спрабуюць праявіць салідарнасць, яны такім чынам дэманструюць, што яны таксама людзі, што яны жывыя. Андрей, на ваш погляд, эти демарши офіцыйных дзеячоў культуры, журналістаў, ці сведчанне гэта расколу уладнай кіроўнай эліты Беларусі? Ці это такая адмысловая сфера, там можа нават і дазволена, хаця, як мы бачым, дазволу няма. Але пытанне, гэта раскол? Гэта прыкмета раскола, сімптом раскола, ці не? Увогуле той факт, што гэтыя рэпрэсіі зараз следуюць, чым меншы электаральны рэйтынг у Лукашэнкі, чым меншая база падтрымкі, тым большую ступень лаяльнасці палітычны рэжым вымагае ад сваіх кліентаў, умоўна кажучы. Канешне, беларускія ўлады занепакоеныя тым, каб пагатоў журналісты, якія вядуць нейкі жывы эфір ці канцэрт у жывы час, каб яны чаго не сказалі, якога лозунгу. Таму тут такія звычайныя меры перасцярогі, проста каб у публічнай сферы раптам крытыка не выразілася там, дзе яе не мусіць быць. Ці ёсць гэта расколінай элітаў? Гэта
Гэта не ёсць там проста расколіны, гэта важны знак нязгоды сярод такой супольнасці дзяржаўнай журналістыкі, але тым не менш пра нейкую значную расколіну там элітаў пакуль казаць не выпадае. Пакуль, скажем так, нейкай значнай расколінай была б заява нейкага дзейнага чыноўніка, дзейнага дыпламата. Тое, што зараз выказваюцца там асобныя журналісты дзяржаўных тэлеканалаў, альбо нейкія там былыя чыноўнікі, там былыя дыпламаты, гэта вельмі ускосная прыкмета. Добра, дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, Павал, дзякуй вялікі, Андрэй. Я нагадаю, што сёння з намі былі Паўлюк Быкоўскі, медыэксперт, і Андрэй Елісеев, палітолог. А за тым, як падзеі будуць развівацца далей, сачыце на сайце Свабоды, свабода.орг. Да пабачэння, да новых сустрэчаў.